Моцная солідарнасць. Беларусы збіраюць грошы вызваленым палітвязням. Стратэгія вайны з Захадам. Аналітыкі бачаць небяспеку ў беларуска-расейскіх вучэннях. У складанні кветак расійскія артысты і салют. У Менску азначаюць Дзень гораду. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць лайк пад трансляцыяй, дбаючы пра уласную бяспеку. На патрэбы вызваленых 11 верасня палітвязняў беларусы ахвяравалі больш за 100 тысяч еўраў. Сума ўдвая перавысіла першапачаткова запланаваную. Тэрміновы збор, абвешчаны фондам Байсол, працягваецца. Тым часам дасюль невядома, дзе Мікола Статкевіч і што з ім. Ды адкрываюцца жахлівыя звесткі пра іншых палітвязняў, якія яшчэ застаюцца закладнікамі Лукашэнкі. Алесь Яшченка працягне. На свабодзе, але без сродкаў на існаванне. Палітычных вязняў, якіх Лукашенка сёлета групамі выпускае з вязніцаў, адразу ж дэпартуюць. Без пашпартоў, грошай і рэчаў. Шмат у каго падарванае здароўе. Калі мы перасеклі гэтую мяжу, і у нас у аўтобус зашоў чалавек, і першае, што ён кажа: я доктар, можа, каму патрэбная медычная дапамога. Я настолькі ад гэтага адвык, калі на працягу 5 год з нас толькі здзекваліся. Каб падтрымаць вызваленых, Байсол абвесціў тэрміновы збор сродкаў. На момант стварэння сюжэту сабралі больш за 100 тысяч еўраў, хоць планавалі 50 тысячаў. І гэта яшчэ не ўсё. Вопраткай і рэчамі першай неабходнасці падтрымлівае былых палітычных вязняў валанцёрская арганізацыя «Дапамога». Некаторых з іх размясцілі ў беларускім цэнтры «Замак» у Вільні. Падтрымаць дапамогу таксама можа кожны. Допомога.лт сайт. На нем есть все кнопки, там от Патреона до расчетного счета прямого, PayPal. Отдельные деньги, которые приходят к нам с пометкам там, на политвязней, да, то мы их сейчас, вчера попросили человека, чтобы он собирал эти деньги, ну и мы могли показывать людям. Вот мы 200 евро потратили Павлу, например, да, это вот мы купили одежду. Вызваленыя ж палітычныя вязні апавядаюць не толькі пра сваё ўтрыманне за кратамі, але пра іншых палітычных, з якімі адбывалі пакаранне і якія ўсцяж застаюцца ў зняволенні. Гэтак паводле віцебскага аператара Вячаслава Лазарава. У магілёўскай калоніі вайсковага эксперта Андрэя Паротнікава неаднаразова змяшчалі ў ШИЗА. Нядаўна яго пакаралі 2 месяцамі ў памяшканні камернага тыпу. Інтэлектуал Александр Фядута мае праблемы з сэрцам. Ён ходзіць з кійком, яму дапамагаюць іншыя вязні. А былы прафсаюзны актывіст Вячаслав Арэшка аслеп. Вы разумееце, што днём яго нехта падвядзе, дапаможа прайсці. Ноччу ён устае па сваіх патрэбах і шыбуе доўгім калідорам, спатыкаецца, падае, з яго цячэ кроў. Сярод вызваленых 11 верасня палітычных вязняў быў палітык Мікола Статкевіч. Ён адмовіўся ад дэпартацыі, пасля чаго людзі ў масках адвезлі яго ў Беларусь. Са словаў жонкі палітвязня Марыны Адамовіч, Статкевіча няма дома і ёй невядомае месца ягонага перабывання. У мяне цяплілася надзея, што ўлады дадуць яму магчымасць жыць на волі ў Менску, хай нават пад паліцэйскім наглядам. Пакуль што абставіны сведчаць пра тое, што Мікалай Віктаравіч ізноў арыштаваны. Хоць фармальна закрыць яго няма за што. 52 вязні былі памілаваныя Лукашэнкам. Адваротнага працэсуальнага дзеяння працэдура памілавання, наколькі мне вядома, не прадугледжвае. Даведацца пра лёс Мікалая Статкевіча прадстаўнікоў Злучаных Штатаў Амерыкі папрасіла беларуская дэмакратычная лідарка Святлана Ціханаўская. Алесь Яшченка, Белсад. Праваабарончая супольнасць Беларусі прызнала палітвязнямі 9 новых асобаў. Гэта адбылося пасля вызвалення 52 палітычных зняволеных пры пасярэдніцтве ЗША. Да таго ж стала вядома пра затрыманне журналіста Кірыла Пазняка. Яго лічаць датычным да YouTube-каналу «Платформа 375», які раней КДБ Беларусі дадаў да спісу гэтак званых экстрэмісцкіх фармаванняў. Камітэт дзяржаўнай бяспекі абвясціў платформу 375 экстрэмісцкую 4 верасня. За 2 дні да гэтага, 2 верасня, суд партызанскага раёну Менску прызнаў матэрыялы каналу экстрэмісцкімі. У экстрэмісцкі ж спіс канал і яго акаунты ў сацыяльных сетках залучылі толькі 11 верасня. Платформа 375 паўстала ў 2021 годзе. Там ладзілі дэбаты з удзелам як праўладных прапагандыстаў, так і іхных апанентаў, якія
якія выехалі з Беларусі. Апошні эфір адбыўся ў снежні 2022 года. НАТО абвясціла пачатак аперацыі «Усходні вартаўнік», якая мае ўзмацніць бяспеку на межах альянсу з Расіяй і Беларуссю. НАТО запускае аперацыю «Усходні вартаўнік», каб яшчэ больш умацаваць нашу пазіцыю ўздоўж усходняга флангу. Гэтая вайсковая дзейнасць пачнецца найбліжэйшымі днямі і будзе ўключаць разнастайныя сродкі саюзнікаў, у тым ліку Даніі, Францыі, Вялікай Брытаніі, Нямецчыны і іншых. Акрамя традыцыйных вайсковых магчымасцяў, гэтая ініцыятыва прадугледжвае таксама элементы, распрацаваныя для вырашэння спецыфічных выклікаў, звязаных з выкарыстаннем дронаў. Усходні вартаўнік дадасць гнуткасці і моцы нашай пазіцыі і ясна пакажа, што як абарончы звяз мы заўсёды гатовыя абараняць. Усходні вартаўнік – адказ НАТО на нядаўнюю правакацыю з парушэннем паветранай прасторы Польшчы 19 расійскімі дронамі. Яны прыляцелі ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Як дадаў Марк Руте, НАТО працягвае ацэньваць гэты інцыдэнт. Пры гэтым генеральны сакратар альянсу назваў дзеянні Расіі неабдуманымі і вельмі небяспечнымі. Беларуска-польская мяжа амаль 2 сотняў застаецца закрытаю. Ахвочыя трапіць у еўрапейскі звяз едуць праз Літву і Латвію. Тым часам Польшча заініцыявала тэрміновае паседжанне Рады бяспекі ААН. Нагодаю сталіся падзеі 10 верасня, калі расійскія беспілотнікі парушылі польскую паветраную прастору. Асноўная плынь беларусаў цяпер скіроўваецца да 2 дзейных памежных пераходаў з Літвой – Каменнага Логу і Беняконяў. Там пакуль спакойна. Аўтобусных чэргаў няма, а колькасць легкавых аўтаў за апошнія сотні не перавышала 200. Прадстаўнікі турфірмаў кажуць, што закрыццё мяжы з Польшчай не зменшыла цікавасці да паездак. Беларусы актыўна рэзервуюць восеньскія туры і плануюць адпачынак на зімовыя святы ў Еўропе. У новых умовах аўтобусы з беларускімі турыстамі паспяхова праязджаюць праз межы Літвы і Латвіі. Тэма беларуска-польскай мяжы прагучала і на тэрміновым паседжанні Рады бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Яе ўпершыню ў гісторыі склікалі на патрабаванне Польшчы, каб абмеркаваць падзеі 10 верасня, калі расійскія беспілотнікі парушылі паветраную прастору гэтай краіны з боку Беларусі. Безадказныя дзеянні Расіі ўяўляюць сабой не толькі парушэнне міжнароднага права, але і дэстабілізацыйную эскалацыю, што набліжае ўвесь рэгіён да канфлікту больш, чым калі-небудзь за апошнія гады. Прадстаўнік Беларусі ў ААН Артём Тозік адхіліў любыя абвінавачанні датычна Беларусі ў сувязі з парушэннем беспілотнікамі паветранай прасторы Польшчы. Таксама Тозік паскардзіўся на Варшаву ў сувязі з закрыццём мяжы. Спыненыя аўтамабільныя і чыгуначныя зносіны, спаралізаваны транзіт, спынены рух людзей. Ці не гэтая сітуацыя стварае рэальныя пагрозы стабільнасці ў рэгіёне? Пастанова польскіх уладаў закрыць мяжу з Беларуссю ёсць прыкладам беспадстаўных антынародных крокаў, скіраваных супраць простых грамадзянаў як Беларусі, так і Польшчы, а таксама замежных грамадзянаў. Польшча закрыла ўсе памежныя пункты на мяжы з Беларусю ў ноч на 12 верасня. Памежнікі працягнулі калючы дрот перад пунктамі пропуску і ўсталявалі металічныя штучныя перашкоды. Афіцыйная прычына – вучэнні «Захад-2025», што праходзіць на тэрыторыі нашай краіны. Паводле Варшавы памежныя пераходы адкрыюць толькі тады, калі Польшча на 100% будзе ўпэўненая, што сітуацыя ў Беларусі не ўяўляе ніякай пагрозы. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Літва на мяжы з Беларуссю не фіксуе правакацыя ў звязку з вучэннямі «Захад-2025». Пра гэта паведамілі ў літоўскай памежнай службе. У сваю чаргу прэс-служба Міністэрства абароны Беларусі кажа пра інтэнсіўны рэжым вучэнняў. Паводле ведамства, вайскоўцы абсталёўваюць абарончыя пазіцыі. У той жа час знаны нямецкі вайсковы эксперт Юльян Рэпке сцвярджае, што адносна сціплая колькасць удзельнікаў вучэнняў, каля 18 000 вайскоўцаў, не павінна ўводзіць узман адносна небяспекі манеўраў. Паводле вайсковага аглядальніка выдання «Більд», Пуцін і Лукашенка адпрацоўваюць адразу 3 сцэнары вайны з Захадам. Першы – выкарыстанне ядравай зброі і ракетаў сярэдняй далёкасці «Арэшнік», якія плануюць размясціць у Беларусі ўжо да канца года. Другі – наступ праз так званы Сувальскі калідор.
Пад падставай абароны Калінінграду Масква фактычна рэпетуе атаку на НАТО. І трэці – унутраная барацьба з дыверсантамі. У Беларусі пад гэтым найчасцей разумеюць рэпрэсіі супраць уласных грамадзянаў, абвінавачаных у шпіянажы на карысць так званага калектыўнага захаду, заўважае Рэпке. Алена Кучарук з Полацку «Міс Беларусь-2025». Фіналістка 14-го нацыянальнага конкурсу прыгажосці атрымала карону з белага золата з брыльянтамі, новы аўтамабіль і грашовую прэмію. Алена Кучарук – 18-гадовая студэнтка музычнага каледжу. Як пераможца «Міс Беларусь» яна прадставіць нашу краіну на міжнародным конкурсе «Міс свету». Першая віцэ-міс прызналі Алію Кароткую з Менску, а другой віцэ-міс Таццяну Марчук з Мазыра. Традыцыйна на нацыянальным конкурсе прысутнічаў Александр Лукашенко. Сёлета ў фінале спаборніцтва канкурсанты выйшлі на сцэну ў мэрчы першага з цытатамі Лукашэнкі пра жанчын. Кветкі, казакі, сцягі мелавіцы побач з афіцыйным чырвона-зялёным у калонах працоўных, раставыя куклы гарылаў і мотапрабег. Прыкладна так можна апісаць святкаванне Дня горада ў Менску. Як гэта было, паглядзеў Антон Бяздольны. Байкеры, раставыя лялькі і Джек Варабей у садзе вершаў. Менскія ўлады чарговы раз зладзілі святкаванне Дня горада. Дата не юбілейная, афіцыйна адзначаецца 958 год сталіцы, але пастанавілі святкаваць маштабна. Па ўсім горадзе мясцовыя адміністрацыі зарганізавалі 16 пляцовак з забавамі і выязным гандлем. Пачынаўся дзень паказальна з 6 працоўных калектываў і чыноўнікаў пад сцягамі, урачыстых прамоваў, ускладвання кветак. Всегда мы начинаем эти праздничные мероприятия именно здесь, с возложения, потому что мы понимаем, не было бы той победы, не было сегодня бы нашей прекрасной, замечательной страны и такого великолепного города Минска, которым мы гордимся. Далей цягам дня забаўляльныя праграмы. Звяртаю ўвагу, што значная частка з іх падрыхтаваная сілавымі ведомствамі. Узброеныя сілы каля манументу перамогі і ў аднайменным парку адзначылі Дзень танкіста. Арыентаваная збольшага на дзяцей і падлеткаў, інтэрактыўная праграма месціла не толькі паказальныя выступы вайскоўцаў, але і курсы абыходжання са зброяй ды адкрытая рэклама вайсковых спецыяльнасцяў. День танкистов отмечаем вместе. Уласнай гісторыі Менску прысвяцілі толькі адну пляцоўку на беразе Свіслачы. Першапачаткова Менск старажытны задумваўся як рыцарскае шоу часоў ВКЛ і Рэчы Паспалітай. Цяпер жа гэта свята збольшага рэканструктараў другой сусветнай, а сярод гасцей расійскія кубанскія казакі. Нават сезон культураў у верхнім горадзе закрывалі днём расійскага Башкартастану. У 2019-м тут адзначалі яшчэ дні Італіі, Польшчы, Грэцыі ды Японіі. Расійскія выканаўцы пануюць і на галоўнай сцэне каля палацу спорта. Хедлайнерамі арганізатары заявілі діджэй Трэа, Свонкі Тюнс, трыб'ют-шоу «Не рукі вверх» і галоўнага госця рэпера Мота, прыхільніка Пуціна і так званы СВА. Імаверна, на пражыванне Мота і ягоныя паездкі па горадзе ўлады гатовыя аддаць амаль 6 тысяч рублёў. Выданне «Зеркала» знайшло сярод дзяржаўных закупаў замову на нумару гатэлі і арэнду аўта для артыста на Дзень горада на гэтую суму. Агулам жа свята будзе каштаваць бюджэту не менш за 640 тысяч рублёў. Большая частка з іх пойдзе якраз на арганізацыю канцэрту каля палацу спорту. Яшчэ 112 тысячаў будзе каштаваць фінальны салют. Ён пачнецца о 23 гадзіне і будзе на асаблівае патрабаванне арганізатараў у колерах дзяржаўнага сцяга. Антон Бяздольны, Белсат. Афіцыйна Менск адзначыў свой 958 год. Летазлічэнне сталіцы вядзецца ад летапіснага згадвання бітвы на Нямізе ў 1067. Цікава, што ў дакументах згаданая дакладная дата 3 сакавіка. Паводле савецкай традыцыі святкуюць Дзень Менску ў другія выходныя восені. Але цяпер у гісторыкаў ёсць абгрунтаваныя сумневы што да сапраўднага веку сталіцы. З 2022 года на даручэнне тагачаснага прэм'ера Рамана Галоўчынкі археолагі зноўку даследуюць гарадзішча за 17 кіламетраў ад сучаснага цэнтру сталіцы на беразе Менкі. Мяркуецца, што першапачатковыя
Першапачаткова Менск быў менавіта там, а ўжо пасля той самай бітвы яго перамясцілі на Нямігу. Вынікі даследаванняў і знойдзеныя артэфакты паказваюць, што тое гарадзішча, прынамсі, на 70 гадоў старэйшае за год першай згадкі ў летапісах. І выказваюцца здагадкі, што менавіта сюды, а не ў Заслаўе, саслалі Ізяслава і Рагнеду з Кіева. У нас ёсць пісьмовыя крыніцы. Гэта паведамленне пра бітву на Немізе і тое, што перад гэтым горад Менск быў узяты і спалены, што ўжо как бы не можа быць кропкай адліку існавання гораду, бо ён да гэтага існаваў відавочна, бо трэба было штосьці спаліць. Гэта ўсе навіны ў аб'ектыве. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. Дзякую спадарству за ўвагу і зычу спакойнага вечара.